З намі на сувязі Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк». Спадар Александр, добрый вечар. Добрый вечар. Прагнозы і вынікі галасавання, на вашу думку, супадуць? Ну, не будем забягаць пакуль што наперад, тым болей, што вы вось згадвалі высновы Паўлюка Быкоўскага. Ён адзначае, што ёсць шэраг такіх невядомых чыннікаў, якія могуць на размеркаванне мандатаў паўплываць. Але тое, што паводле вось гэтага сацыялагічнага апытання блок Латушкі і за свабоду, руху за свабоду, мае такія вось добрыя вынікі, гэта не дзіўна, таму што і сам Павел Латушка гэта фігура харызматычная, фігура медыйна раскручаная, ён і ў незалежных медыях часта выступае і свае мае пляцоўкі для таго, каб даносіць свой пункт гледжання. Ну і рух за свабоду, ён таксама даўняя такая аўтарытэтная грамадска-палітычная арганізацыя. Таму патэнцыял у іх вялікі. Але яшчэ раз падкрэслю, не будзем забягаць наперад, таму што гэта барацьба, гэта спаборніцтва, і вось тыя пераменныя чыннікі, яны яшчэ могуць таксама паўплываць на канчатковыя вынікі. Трошкі ўсё ж такі папрашу вас яшчэ забегчы наперад, калі мы уявім сітуацыю, што каманда Латушкі, да прыкладу, бярэ ініцыятыву ў свае рукі ў каардынацыйнай радзе, то як у такім выпадку будзе выглядаць палітычнае поле дэмакратычных сілаў, у якім на сённяшні момант галоўную ролю адыгрывае Святлана Ціханаўская? Ну, кажучы шчыра, Павел Латушка, і гэта відавочна, палітык амбіцыйны, палітык з прэтэнзіямі. Я хачу нагадаць, што ў свой час, апынуўшыся ў міграцыі пасля падзеяў 20-го года, Павел Латушка стварыў фактычна сваю структуру ў Варшаве, вось гэтае народнае антыкрызіснае ўпраўленне, і на пэўным этапе ён даволі востра крытыкаваў каманду Ціханаўскай. І шэраг назіральнікаў у свой час палічылі, што ягоная такая кааптацыя, уключэнне ў аб'яднаны пераходны кабінет у якасці намесніка Святланы Ціханаўскай, гэта быў такі прадуманы і трошкі хітры ход, каб, так бы мовіць, гэта вось харызматычная крытыка нейтралізаваць. І вось калі ўявіць сабе, змадэляваць такую сітуацыю, што, ну, умоўна кажучы, каманда Латушкі, там кааліцыя, але, канешне, так ці іначай, рух за свабоду, там Юрась Грабарэвіч, гэта таксама паплечнік Латушкі, і таму гэта адна каманда па вялікім рахунку. Дык вось, калі гэтыя людзі займуць важкую пазіцыю ці нават даміноўную пазіцыю ў каардынацыйнай радзе, то я думаю, што гэта можа стварыць пэўны дыскамфорт для офіса Ціханаўскай, для яе каманды, таму што тут можа пачацца пэўнае такое перацягванне коўдры. Так што пабачым. Ну, тут застаецца спадзявацца на тое, што ўсё ж такі будзе дастаткова палітычнай мудрасці ў тых людзей, якія ўвойдуць у новы склад каардынацыйнай рады, таму што ў кожным разе гэта будзе палітра такая даволі пярэстая. Выбары ў каардынацыйную раду, з таго, што я бачу, папулярызуюць не толькі дэмакратычныя СМІ, але таксама і прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі. Следчы камітэт распачаў крымінальныя справы супраць усіх прадстаўнікоў, хто хоча удзельнічаць у выбарах, прадстаўнікоў усіх спісаў. Ці такім чынам мы можам казаць, што гэта прывабіць выбарнікаў, ці наадварот? Я не думаю, што гэта прывабіць выбарнікаў, таму што, у прынцыпе, яшчэ раней усе гэтыя кааліцыі, усе гэтыя спісы былі абвешчаны экстрэмісцкімі фармаваннямі, і галасаванне за экстрэмістаў так званых, гэта ў прынцыпе справа рызыкоўная, справа, якая можа скончыцца турэмным тэрмінам. Ну а тут яшчэ, бачыце, і крымінальныя справы заведзены. Так што, я думаю, адна з мэтаў уладаў гэта якраз напалохаць тых выбаршчыкаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, каб яны не рызыкавалі галасаваць. Але міжволі вось гэтымі сваімі дзеяннямі ўлада і
так бы мовіць, падвышае значнасць каардынацыйнай рады, таму што, шчыра кажучы, многія каментатары кажуць, што вось унутры Беларусі не надта высокі інтарэс да гэтых выбараў, але ўлада, як мы бачым, я думаю, што тут працуе проста вось гэта рэўнасць Лукашэнкі да любых прэтэнзій хаця б на кавалачак улады. І комплекс такой непаўнавартасці працуе, таму што мы ж ведаем, што дэ-факта дэпутаты так званага парламента ці ўсебеларускага народнага сходу яны прызначаюцца проста. А тут ўсё ж такі людзі будуць галасаваць. Можа і не надта вялікая колькасць, але гэта будзе пэўная легітымнасць. І гэта будуць усё ж такі выбары. Тут можна арыентавацца на аўтарытэт распрацоўшчыкаў платформы, дзе будзе аб'ектыўны падлік галасоў. Вось наконт акурат падліку галасоў, спадар Александр, маё апошняе пытанне. Ці, на вашу думку, удалося пераканаць распрацоўнікам у тым, што гэта будзе бяспечна для беларусаў? Вось тут ёсць пэўныя праблемы, таму што з аднаго боку Павел Лібер і ягоная каманда, яны маюць добры аўтарытэт, але з іншага боку сілавікі многіх запалохалі ў Беларусі. Яны практыкавалі вось гэтыя ўсялякія фальшывыя чат-боты, лавілі людзей, якія там хацелі ў план перамога запісацца ці далучыцца да палка Каліноўскага. Ці сапраўды яны тых людзей лавілі, ці проста гэта так званыя пакаянныя відэа дэманстравалі, прымушалі людзей прызнавацца ў тым, што можа яны і не рабілі гэтага, але тым не меней страху, я думаю, нагналі. І другі чыннік, гэта ўсё ж такі скепсіс тых людзей, што ўнутры Беларусі, наколькі каардынацыйная рада ў прынцыпе можа ўплываць на хаду падзей у Беларусі. Але ўлады, яшчэ раз падкрэслю, яны, апёкшыся на малацэ ў 2020 годзе, пераважаюць за лепшае дзьмухаць на ваду, каб не дапусціць нават праявы нейкай іншай, так бы мовіць, палітычнай альтэрнатывы. Дзякую за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк».